амаль на працягу месяца за 22 студзеня і 1 сакавіка у мяне два адміністрацыйных пакарання па артыкулу 2334, удзел і арганізацыя несанкцыянаванага мітынга, пікетавання і так далей. У першым выпадку быў прысуд 15 сутак арышту, а у другім штраф 50 базовых велічынь. Які няма у прысудах, бо быццам бы і штраф это лягчэй ўсё ж такі разглядаецца, чым арышты, бо яны здароўя, на жаль, не дадаюць, тым больш працяглыя. Мало што тут яшчэ такі фактар, што прадпрымальнікі не працавалі і каб калі парышт, мог нейкі накал больше быць з гэтага працэсу, бо калі Мінск сёння, напрыклад, 80% працуюць прадпрымальнікаў, то ў рэгіёнах некаторыя яшчэ людзі не аплачваюць падатак і арэнду, не выходзяць на працу. Калапс рынкаў сёння можна назіраць, нават калі яны падаткі зараз падымуць таксама.